Працягваем выпуск. Міністэрства прыродных ресурсаў і аховы навакольнага асяроддзя рыхтуецца правесці ў рамках форуму рэгіёна Беларусі і Украіны пасяджэнне некалькіх камісій. Галоўная мэта – развіццё трансгранічнага супрацоўніцтва на міжурадавым узроўні. У прыватнасці размова ідзе аб аналізе ўплыву гаспадарчай дзейнасці на прыгранічныя прыродаахоўныя тэрыторыі і стварэнні біясфернага рэзервата Прыпецкае палесе. Гэта павысіць статус дадзенай тэрыторыі, паспрыяе каардынацыі дзеянняў беларускага і украінскага бакоў па абароне біяразнастайнасці жывёльнага і расліннага свету, а таксама барацьбе з інвазіўнымі раслінамі. Апрача таго, бакі маюць намер абмеркаваць меры па кіраванні басейнам ракі Днепр. Стратэгіяй будуць вызначаныя дзеянні беларускага і украінскага бакоў, якія тычацца маніторынгу вод, кантролю якасці вады, захавання гідралагічнага рэжыму. Як рака Днепр, она протікае по тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, она также протікае по Украіне. І в зависимости от того, какая вода, качество воды уходит от нас, такую получат и наши коллеги на украинской стороне. Что касается биоразнообразия, то здесь также у нас, скажем так, есть и миграция животных, как говорится, с одной стороны, так и с другой. Поэтому с тем, чтобы обеспечить защиту и сохранение биоразнообразия на наших территориях, вот и проводятся вот эти мероприятия.